ласка Пана нашего Иисуса Христа, и любовь Бога Отца, и едность Духа Святого, нехай будут з усіми вами. И с Духом Твоим. Сьогодні збираємося, щоб дати місце Богу в нашому житті, щоб поставити Його так, у нашу штоденність, у нашій праці. Магчыма нават поставити у центр, коли ми здолі. І сьогоднішня літургія слова сапраўды нас пытаецца, або задає таке питання, адкуль ми хочемо атрымаць силу для того, каб змагацца з рознымі рэчамі. Пытаецца у нас, у чым наша эмоцыя. Таму на пачатку этой літургіі прызнаемся Пану Богу, што самі сябе гэтай эмоцыі не маем, хоць часта хочам і верым. І в этой святой імшы я малюся за парафіянаў, каб сапраўды чэрпалі сваю моц ад Хрыста, і каб маглі здзяйсняць, як кажа Езус, чыны яшчэ большыя ад Яго, яшчэ большыя справы. Перапросім Бога за нашыя грахі. Сповідаюся Богу всемогутному і вам, брати і сестри, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина. Пане Марія, всіх ангелів святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене і Паном Бога нашим. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, володаруня небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане, Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, врагу Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи і світу, прийми моління наше, який сядеш праворучайця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Отця. Амин. Молимся. Боже, Ты праз прынижение Твоего Сына поднял упалое человечество, а дары своих верных святою радостью, и учини, каб вызволенные з няволі граху, яны досягнули вечного счастья. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына,
який з тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Захарії. Так каже пан: «Радуйся моцна, дочка Сіона, весяліся, дочка Єрусалема, вось король твой, ідзе да цябе, справядлівы і збаўчы, пакорны, які едзе на асле, на асляняці, на дзіцяці асліцы. І знішчу калясніцы з Ефраіма і каней з Єрусалема, і зламаны будзе баявы лук, і ён абвесціць народам мір, і валадарства ягонае будзе ад мора да мора, і ад ракі аж да краёў зямлі». Гэта Слова Божае. Буду Тебе славить, Бог и владар мой. Буду Тебе славить, Бог и владар мой. Буду звеличивать Тебе, Бог и владар мой, и благословлять имя Твое навеки. Каждый день благословлять Тебе буду, и восхвалять имя Твое навеки вечные. Буду Тебе славить, Бог и владар мой, Пан милосердный и ласкавый, долготерпливый, шмат милостивый, Пан добрый до всіх, и милосердность Его над усіми створеннями Ягоними. Буду Тебе славить, Бог и владар мой. Нехай славят Тебе, Паня, все Твои створения, и все святые Твои благословляют Тебе. Нехай оповедают про славу Твоего владарства и могутность Твою обвящают. Буду Тебе славить, Бог и владар мой, Пан верный во всех своих словах и святый во всех своих справах. Пан підтримливає всіх, хто падає, і подимає всіх пригнічених. Буду Тебе славить, Бог и владар мой. Читання послання святого апостола Павла до римлян. Браты, вы не ў целе, але ў духу, калі толькі Дух Божий жыве ў вас. Калі ж хто не мае Христовага Духа, то не належыць яму. Калі Дух таго, хто ўваскрасіў Христа з мёртвых, жыве ў вас,
Дык той, хто воскресіў Христа з мёртвых, ажывіце вашыя смяротныя целы праз духа свайго, які жыве ў вас. Таму, браты, мы не даўжнікі цела, каб жыць паводле цела. Бо калі жывіце паводле цела, то памрэце. А калі забіваеце духам учынкі цялесныя, жыць будзеце. Гэта Слова Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Благословленный Ты, Отче, Пан неба и земли, бо Ты открыл таямницы володарства детям. Аллилуйя, Пан з вами і з духом твоїм. Читання святого Євангелія паводле Матвея. У той час, адказваючы, Езус сказаў: «Праслаўляю Цябе, Ойча, Пан неба і зямлі, што Ты схаваў гэта ад мудрых і разумных і адкрыў гэта дзецям. Так, Ойче, бо такая была Твоя добрая воля. Усё перададзена мне айцом маім, і ніхто не ведае сына апроч айца. І ніхто не ведае айца апроч сына і таго, каму сын захоча адкрыць. Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, я супакою вас. Возьмите ярмо мое на сябе і навучыцеся ад мяне, бо я ціхі і пакорны сэрцам, і знойдзеце спакой для душаў вашых. Бо ярмо маё любае, і цяжар мой лёгкі». Это слово Пана. Што ж такога Бог схаваў ад мудрых і разумных гэтага свету і адкрыў дзецям? Учора ўжо некаторыя цэлебравалі так вечарам імшу з нядзелі. На жаль, магчыма, я паўтаруся, бо чулі маё разважанне, але таксама спадзяёмся, што Дух Святы пакіруе трошкі іншым шляхам. Што ж то такое, што нам, так сказать, не асягнуць, што маюць дзеці, а што маем мы? Мяне асаблівым чынам так датыкнула першае чытанне, таму што гаворыцца аб каралі. «Радуйся моцна, дачка Сіёна, вось кароль твой ідзе да цябе. Справядлівы, збаўчы. Гэты кароль знішчыць калясніцы Ефраіма, зламае баявыя лукі, ён абвесіць народам мір». То есть, паглядзіце, сёння, калі адбываецца вайна ва ўкраіне, колькі намаганняў, нават вось сам папа Францішак высылае то аднаго дэлегата, то другога, каб неяк памагчы знайсці мір, уступіць у чымсьці. Можа, штосьці аддаць сваё, у якімсьці сэнсе, уступіць, каб не пралівалася невінная кроў. А тут гаворыцца аб тым, што прыйдзе кароль, які зламае лук, зламае ўсю зброю, але самае дзіўнае, што гэты кароль будзе ехаць на асле. Едзе на асле, на асляняце дзіцяці асліцы, пакорны. І у мяне так нараджаецца такое пытанне, як вось нейкі чалавек, які едзе на асле, такі просты, не знаю, як
вясковы чалавек можа штосьці зрабіць. І калі мы глядзім на Евангелие, калі глядзім на тое, што адбылося з Ісусам Христом, то ведаем, што ён паехаў у самае пекла на этом осле. Паехаў так сказать, прыняць альбо ўвайсці ва ўсю тую злосць, ва ўсю тую ненавісць, які мае чалавек. І гэта ўсё на ім вылілася, так? Гэтая мука, смерць і крыжаванне, гэта ёсць так сапраўды тая вайна, якая адбываецца ў сэрцы чалавека. І што самае цікавае, тое, што на крыжы Езус перамагае ненавісць і злосць. Калі яго спрабуюць справакаваць, не ведаю, паставіць яго на граніцы чалавечага, так сказаць, існавання, на граніцы жыцця, то есть паставіць папросту перад такімі цяжарамі, каб з яго выйшаў гэты гнеў, якога так часта чакалі іншыя людзі, нейкая рэакцыя, нешта якоісьці моцнае слова. А ён прабачае сваім забойцам і перамагае іх. То есть, паглядзіце, перамога не ў тым, каб хтосьці перамог у вайне. Перамога ў тым, каб аддаць сваё жыццё за іншага, нават за майго ворага. Вось гэта перамога над самім сабой. Бо мы можам перамагаць над усімі людзьмі. Я думаю, што лёгка, так, лёгка взять, абмацярыць каго-нибудь, абкрычаць. Вы помніце, мы ўсе ягоныя грахі. Святар у канфесіянале мог бы так зрабіць, вельмі лёгка, так, усе грахі, так, раз, два, палажыць чалавека на лапаткі. Але гэта не пабеда. Пабеда, калі я аддаю сваё жыццё за чалавека, які не бачыць сваіх грахоў нават. У надзеі, што дзякуючы маёй ахвяры, ён гэта зразумее. Гэта перамога над самім сабой. Бо, калі мы кажам пра Езуса Хрыста, паглядзіце, ён захвочвае, з одного боку Евангелия, он кажа, што ніхто не ведае Отца апроч Сына. Ніхто не ведае Сына апроч Отца. Але Сын мае уладу адкрыць таямніцу Отца іншым. Як ён гэта робіць? У першую чаргу запрашае: прыйдзіце да мяне, усе спрацаваныя, абцяжарныя. Але так сапраўды Езус робіць это праз дар сябе. То есть, калі вы хочаце паказаць, што ваши бацькі былі добрымі, то будьце дарам для іншых людзей. І тады не трэба расказваць пра вашых бацькоў, іншую бачыць, што, яго добра выхавалі, а? Паглядзі, які чалавек ахвярны, не баіцца страціць жыццё. І Езус дае самого сябе. Это найвялікшае, так сказаць, свядоцтва аб сваім айцу. Любоў. Іншая справа, чаму нам так цяжка дайсці да гэтага, адказаць дарам на дар. Так, вось, учора так выпадкова слухаў таксама канферэнцыю ксяндза Яўгена Масёнка, яго асабіста ведаю, з нашай парафіі ў Слонімі, які у Вялікім посце ў гэтым годзе казаў пра грэх і тое, як ён у нас нараджае, дзейнічае. То есть, як сказаць, логіку граху, логіку спакусы, логіку, так сказаць, нашага ўпадку. І скарачаючы ўсё гэта, я, конечно, захвочваю паслухаць, так? Трэба на рускай мове напісаць Евгений Амасёнак «Корень зла». Ён цэлую гадзіну распавядае папросту, як гэтае зло у нас паволі прабіваецца, намі пачынае валодаць, і пазней нас памяшчае у такі, не ведаю, такое кола. Нам здаецца, што мы штосьці робім, а так сапраўды мы круцімся ўвесь час вакол сябе. І ён, гледзячы на яйцо касцёла, так гаворыць аб тым, што ёсць неўмеркаванасць, але не толькі ў ядзе і піці. Это не самае страшнае, але ёсць неўмеркаванасць у, так сказаць, пошуках эмацыйных досведаў. Ёсць неўмеркаванасць у тым, каб, не ведаю, выражаць сябе дзесьці, так? У тым, каб шукаць якісь эмоцыі. Можа быць таксама неўмеркаванасць у тым, што я шукаю прыемнасці на малітве. Это вельмі цікава, чаму я прыходжу да касцёла, каб мне было добра, ці каб папросту быць з Богам, пабыць з ім, каб яму было добра, не? Дзіўнае такое, так? Я хачу, каб мы былі разам.
Але не для таго, каб я атрымаў, не ведаю, не для таго, каб у мяне не было граху, каб я атрымаў ласку, каб Бог мяне не пакараў. Я прыходжу, таму што я хачу быць з ім. Мы вельмі часта шукаем у малітве таксама пацяшэння, якісьці досведу такога эмацыянальнага. Не азначае, што гэта дрэнна, але дрэнна, калі мы забываем, што это не самае першае і не самае галоўнае. Бог это нам дасць, каб нас падмацаваць, але не павінны мы этым кіравацца, это не сэнс малітвы. І розныя нашы жаданні, таксама псіхалагічныя, так, не ведаю, кіраваць кімсьці, кіраваць нават сваімі справамі, мець штосьці пад кантролем і так далей. Пазней это таксама складаецца на тое, што я стаўлюся да людзей функцыянальна, в якімсьці сэнсе людзі служаць для таго, каб асягнуць якісьці мой цэль. І это таксама нячыстасць цела, так, не толькі нячыстасць, звязаная з 6-й запаведзю, але нячыстасць нашых адносін тое, што я не бачу у іншым Хрыста, чалавека, які церпіць, не бачу самога сябе ў іншым. І гэта ўсё пазней, ведаеце, чалавек так бегае, стараецца рэалізаваць розныя планы, так схапіць трошкі там, схапіць трошкі, можа, і памаліцца, і справы там выканаць, і там камусьці дагадзіць, і сабе дагадзіць. Але ў пэўным моменце жыцця кажу, што каля 40 гадоў разумее, што нічога яго не атрымліваецца. Жонка альбо муж не дае той, можа, дабрыні, той, можа, эмацыянальнага добра, якога я хачу. Праца ўся роўна, якая была, такая ёсць, куча праблем, дома куча праблем, нічого не мяняецца. Чалавек можа выпаліцца, альбо інакш называюць это ацэдія. Што это азначае? У пэўны момент чалавек кажа: не, все, мне надоело, нічого не хачу. І пачынаю уцікаць, уцікаць ад жонкі альбо ад мужа, там, ад знаёмых, ад працы, ад усяго. Хоча закрыцца дзе-небудзь і сядзець ціха, каб яго только, не дай Божа, ніхто не чапаў. Можа перад тэлевізарам, можа там на рыбалцы дзесьці, уцячы ў лесе, ўсё і схаваецца. Справа ў тым, што, вядома, нам трэба мець час супакою, але дрэнна, калі мы уцікаем, калі мы ўжо, ведаеце, чалавек злы, ён не мае цярплівасці ўжо да нікога, ён пастаянна у любую хвіліну можа зрывацца. І вось сведчыць аб тым, што мы не змірыліся, што так сапраўды шукалі наталення не там, дзе трэба. У адзін, хто нас можа наталіць нашу смагу, нас саміх это Бог. А я нават усё роўна, зразумеўшы гэтае, мы і так пазней падаем у грахі. Так? Канешне, ёсць людзі, можа, якія атрымалася выйсці з таго кола забеганасці, клопату пра ўсяго, з хаценняў сваіх, так? Можа, камусьці атрымалася взяць кантроль над самім сабой, але тут яшчэ больш страшна небяспека, пыха. Вельмі часта такія людзі спакушаныя у стылю думаць: о, які маладзец, я-то вот такі парадачны чалавек, а это его там, хто такі, хто сякі, хто там позна прыйшоў у касцёл, хто, можа, не прыйшоў, хто там, не ведаю, грашыць, вось я, да. І чалавек пачынае верыць, што асягнуў это сваёй сілай. Таму выхадам з гэтага з'яўляецца перадусім пакора. Мы увесь час будзем падаць, будзем увесь час зноў выходзіць у это кола і будзем бегаць, так? Будзем хацець, будзем жадаць, будзем спрабаваць кантраляваць наша жыццё, іншых будзем падаць. Але самае важнае мець пакору, прыняць тое, што я не ў стане ўсяго кантраляваць. Я не ў стане нават пазбягаць маіх грахоў, яны зноў да мяне прыходзяць. Это вучыць нас пакоры, большаму даверу да Богу, нават тады, калі я не разумею, чаму так адбываецца. Гэта нас не апраўдвае, вядома, мы заўсёды павінны рабіць тое, што можам, павінны заўсёды разумець, чаму мы грашым. І вось той прыклады, які я даў, так, яны трошкі памагаюць зразумець, чаму мы пазней пападаем пад грэх, чаму мы незадаволеныя, чаму мы можам гневацца, чаму мы можам быць, як сказаць, у дэпрэсіі, бо нашыя мары і жаданні не выконваюцца. Это прычына, так, сатана нас заганяе ў такі вось кругаверць. Некаторыя спрабуюць, ведаеце, знайсці
іншую сцежку, ідуць, нават займаюцца якімісьці харытатыўнымі валантарыятам, нейкімі рэчамі, нават больш моляцца і так далей. Але вельмі часта мы это робім для того, каб зноў уцячы ад этой праўды, што без Бога мы безрадныя. Можа, это дзіўна, часта малітва з'яўляецца таксама, можа быць, уцяканнем ад самого Бога. Так, бо бывае, што мы з ім нават не размаўляем. Так, мы яму гаворым, але не чуем ягонага голасу. Таму, браты і сёстры, я жадаю, каб, дзякуючы вось пэўнаму устрыманню, так, устрыманню ад нашых жаданняў, не толькі, відаць, у Вялікую Пятніцу устрымацца ад мяса, але устрымацца ад таго, што нам хочацца, можа, устрымацца ад выканання якіхсьці мар, ідэй, сказаць не, пакуль astаўлю. Гэта можа зрабіць нас сапраўды больш пакорнымі, дасканалымі. І таксама ахвяра дар сябе іншым, па прыкладу Ісуса Хрыста. Бо цяпер на алтары это цікавы абмен адбываецца, які я часта кажу, што мы прыносім сюды вось нашыя цяжкасці. Вось той факт, што, Пане Божа, я забеганы, я не магу з таго кола вырвацца. Мы его прыносім это ўсё і складаем вось у гэтым хлебе нашым штодзённым, так, і віне. Віно сімвалізуе таксама маленькія хвіліны радасці. Мы это ўсё даем Хрысту. Ён это ўсё на сябе прымае, гэты цяжар, і пазней дае сваё цела і кроў. Так вось, калі я прымаю Эўхарыстыю, ёсць вельмі важнае пытанне. Ці я у маіх цяжкасцях, у маіх праблемах, ці я веру тое, што там знаходзіцца Христос? Бо калі Езус кажа, бярыце і чыніце гэта на маю памяць, так, гэта ёсць цела маё, гэта ёсць кроў мая, якая за вас будзе выдана, бярыце і рабіце гэта на маю памяць. Это не азначае, што мы толькі павінны спажываць, толькі есці Езуса, але чыніць ахвяру з саміх сябе, так як Ён, для другіх станавіцца хлебам і віном, які будуць есці, так. Не азначае это быць наіўным, так, глупым, трэба умець і казаць праўду таксама, але не баяцца аддаць сваё жыццё. І вось калі мы прымаем цела і кроў Хрыста, я думаю, дзесьці унутры он нас пытаецца: слухай, я вось даю табе цалкам самога сябе, але ці ты верыш, што я ўваходжу ў твае праблемы, што я там ёсць, што я табе спадарожнічаю? Ці ты думаеш, што я толькі вось знаходжуся тут, ты мяне прымаеш, калі выходзіш з касцёла, мяне ўжо няма. Я там, дзе ты, цярплю, там, дзе ты таксама плачу, там, дзе ты сумняваюся, можа, так, перажываю, там, дзе ты яднаюся з табой. Можам сказаць, што Езус такія слова можа скіраваць да нас. Але калі я прымаю камунію, ці я веру, што ён знаходзіцца там, у маім пекле, так сказаць, у маім чыстцы, у маім жыцці. Таму сёння захочу, каб мы свядома падышлі да гэтай ахвяры. Таму вызнаем нашу веру. Веру Бога, Айца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Отца народжанага, перад усімі векамі.
До Бога, який щодро дарує нас своїми дарами, скеруємо наші молитви. Молимося за усіх біскупів, щоб вони пльонно працювали на користь евангелізації світу. Тебе просим. Молимося за усіх охрещених, щоб у своїм житті вони керувалися Божими заповідями, а коли їм це не вдається, завжди зверталися до Христа у сакраменті покаяння і отримували потрібну силу і ласку. Тебе просим. Молимося за тих, хто присвятив своє життя обвіщенню доброї новини, щоб, дякуючи Божій милосердності і ласці, вони могли побачити плон своєї праці і наповнитися Божою радістю. Тебе просим. Молимося за молодые суженства, щоб вони клопотилися об розвитті віри і згодно з нею уладковували своє життя. Тебе просим. Молимося за людей, розчарованих життєвими неудачами, щоб вони сподівалися не тільки на власні сили, але так само на допомогу Пана Бога, на Його пробачення. Тебе просим. Молимося за усю нашу парафію, щоб як вірні учні Христа завжди зверталися до Його і наслідували у своїм житті. Праз Христа. Тебе просим. И молимся за нас тут собранных, чтобы мы умели распознавать Божью волю, из радости и выполняли. Тебе просим. Божа криниця життя і святості, вислухай наші просьби і учини, щоб ми, обновлені емоцією Твоєї ласки, могли вірно Тобі служити. Праз Христа, Пана нашого. Молитесь, браты и сестры, ко мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Боже наш Ойче, нехай нас очистить ахвяра, якую мы Тобі складаем. І нехай з дня у день веде нас до життя, що чекає нас у небі, праз Христа, Пана нашого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Возносим их до Пана. Подякуем Пану.
сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Твой, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш. І няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Божа. Асвяці моцю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа. Бо Ён у тую ноч, каб сталіся для нас яны целам і крывёю Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэру ўзяў келіх, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры.
успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае ўваскрасенне і ў неба ўшэсці, і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, святым Юзефам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. За слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табой адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христі, Табі, Божа Ойча усемагутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Атрымалі мы Духа Святого, які нас учиніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць. Отче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, как и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, да памажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Твое владарство и мощь, и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою.
вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёны, пакліканы на вячэру ягоную. Паспрабуйце, паглядзіце, які добры пан, шчаслівы чалавек, які спадзяецца на яго.
помолимся. Умацаваны такими великими дарами, просим Тебе, Пани, учини, каб мы атрымали збавенныя ласки и няспынна Тебе прославляли праз Христа, Пана нашага. Послухаємо ще об'яви. На пачатку хочу падзякаваць, як заўсёды, кожнаму з вас за ўсё тое, што робіце на карысць нашага касцёла, нашага кляштара. Дзякуй вялікі за вашу ахвярнасць, за вашу клапатлівасць. Дзякуй тым, хто клапоціцца аб чысціні ў касцёле, хто прыбіраў на гэтым тыдні, хто таксама даглядае тэрыторыю вакол касцёла. Няхай за ўчыненае дабро узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. На гэтым тыдні мы адзначаем 10 ліпеня ў панядзелак свята святой Веранікі Джуліяні, 11 ліпеня ў аўторак свята святого Бенедыкта, апата апекуна Еўропы, 15 ліпеня ў суботу свята святого Бонавентуры, біскупа і доктара касцёла. Як звычайна, кожны аўторак у нас адбываецца святая імша з набажэнствам да святога Айца Піо. Гэтую святую імшу можна таксама слухаць праз радыё Марыя. Нагадваем, што адарацыя ў нашым касцёле адбываецца кожны чацверг, пачынаецца о 17 гадзіне. Асабліва запрашаем моладзь прыняць удзел у рэкалекцыях з палета, якія пройдуць з 3 па 10 жніўня. Усіх, якія хочуць прыняць удзел, гэта моладзь ад 16 гадоў. Заахвочваем, каб карысталіся гэтай магчымасцю. Больш падрабязную інфармацыю можна атрымаць у братоў. Таксама вітаем у нашай парафіі. Як бачыце, у час летніх адпачынкаў маем тут наших братоў, якія нам дапамагаюць, з намі хочуць маліцца. Брата Александра, таксама брата Андрэя Богдановича, які на гэты час таксама ўжо, як бачым, вяртаецца патроху з фармацыі, вось ужо дапамагае, вось ужо разам з намі будзе ў гэты летні час. Жадаю ўсім вам добрага адпачынку, добрай нядзелі і просім брата Александра благаслаўлення. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в супокои Христа. Дякуємо Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, бережи нас в змаганні, супроть спокусов и пастах злого духа. Будь нам обороной.